Вітаю, шановне спадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Ліцею БДУ надалі імя арганізатара чырвонага тэрору, заснавальніка ВЧК. Гэта папярэдніца КДБ Фелікса Дзяржынскага. Адпаведны ўказ падпісала кіраўніцтва Беларускага дзяржаўнага універсітэту. Сёлета ў сакавіку дырэктарка ліцею Таццяна Мамчыц перадала рэктару БДУ Андрэю Каралю нібыта калектыўны зварот працаўнікоў ліцею з прапановай надаць навучальнай установе, цытата, імя выдатнага ураджэнца беларускай зямлі Фелікса Дзяржынскага. З 2022 года ў жыцці ліцею пачаў актыўна ўдзельнічаць КДБ. Навучэнцаў адпраўляюць трэнавацца на вайсковыя палігоны. На базе навучальнай установы стварылі вайскова-патрыятычны клуб. Праводзяцца адмысловыя конкурсы на веданне жыцця і дзяржаўнай дзейнасці Дзяржынскага. Беларусь і Расія плануюць супольна рыхтаваць спецыялістаў для праектавання беспілотнікаў і авіябудавання. Такую інфармацыю агучыў міністр адукацыі Андрэй Іванец. Паводле Іванца, гэта вельмі важна ў святле дамоўленасцяў Александра Лукашэнкі, што былі дасягнутыя ім падчас наведвання рэгіёнаў Расіі. Актуальнасць і эфектыўнасць прымянення беспілотнікаў стала відавочная з пачатку поўнамаштабнай расійска-украінскай вайны. У Беларусі беспілотнікі вырабляюцца на 558-м авіярамонтным заводзе ў Баранавічах. Гэтае прадпрыемства шчыльна супрацоўнічае з Расіяй. Паводле галоўнага ўпраўлення выведкі ўкраіны, работнікі прадпрыемства дапамагаюць, сярод іншага, аднаўляць пашкоджаныя расійскія знішчальнікі. Пераканаўчых доказаў размяшчэння расійскіх ядравых боегаловак у Беларусі няма. Пра гэта заявілі ў Стакгольмскім міжнародным інстытуце даследавання праблемаў міру. Пры гэтым у свеце колькасць і разнастайнасць ядравай зброі хутка расце, гаворыцца ў справаздачы экспертаў. Пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну ў лютым 22-го празрыстасць у дачыненні ядравых сілаў у Расіі і ЗША знізілася. У Расійскай Федэрацыі, паводле падлікаў аналітыкаў інстытуту, да пачатку гэтага года было на 36 ядравых боегаловак больш, чым год таму. Аўтары справаздачы таксама канстатуюць, што летась 9 краінаў, якія валодаюць ядравай зброяй, працягнулі мадэрнізаваць свае арсеналы. Гэта ЗША, РФ, Вялікая Брытанія, Францыя, Кітай, Індыя, Пакістан, Паўночная Карэя і Ізраіль. Некаторыя з гэтых краінаў разгарнулі новыя сістэмы ядравых узбраенняў. У НАТО абмяркоўваюць вывад ядравых ракетаў са сховішчаў і прывядзенне іх у стан баявой гатоўнасці. Паводле генеральнага сакратара арганізацыі Йенса Столтенберга, гэта адказ на пагрозу з боку Расіі і Кітаю. Празрыстасць жа ў гэтай справе мусіць стаць крывугольным каменем ядравай стратэгіі НАТО, бо яна дапамагае данесці сігнал, што паўночна-атлантычны блок ёсць ядравым альянсам. Гэта, ў сваю чаргу, можа быць выразным сродкам стрымлівання. Папярэджанні Стольтенберга прагучалі пасля таго, як група краінаў Вялікай сямёркі рэзка раскрытыкавала Кітай і Расію. У фінальным каменюке G7 прагучаў заклік да Кітаю спыніць пастаўкі ваенных тэхналогіяў у Маскву, а таксама мілітарызацыю Ціхаакіянскага рэгіёну. 78 краінаў падтрымалі заключнае камуніке глобальнага саміту для ўсталявання міру ва ўкраіне. Удзельнікі пацвердзілі прыхільнасць рэзалюцыям ААН, што прагучалі адразу пасля расійскага поўнамаштабнага ўварвання і ўключалі патрабаванні поўнага і безумоўнага вываду расійскіх войскаў з Украіны і спынення баявых дзеянняў. Обран працэс правильный. Мы выбрали правильны працэс, мірны саміт, а затым распрацоўванне адпаведнага дэталёвага плану. Калі гэтая праца будзе завершана, гэта будзе азначаць, што Расія не зможа заблакаваць пачатак мірнага працэсу. Гэты план будзе перададзены прадстаўнікам Расійскай Федэрацыі, і мы ўбачым, ці гатовы яны спыніць вайну. Такія ўмовы для дыялогу з акупантамі. На саміце сфармулявалі і зацвердзілі 3 пастулаты. Гэта бяспека атамнай энергетыкі. Расія мусіць вярнуць пад кантроль Украіны Запарожскую АЭС. Пагрозы ўкраіне прымяненнем ядравай зброі непрымальныя. Поўны і бяспечны доступ да украінскіх партоў у Азоўскім і Чорным моры і украінскай сельгаспрадукцыі, бо ад гэтага залежыць глобальная харчовая бяспека і вызваленне ўсіх ваеннапалонных, вяртання ва ўкраіну дэпартаваных і незаконна затрыманых украінскіх дзяцей і мірных жыхароў. У сваю чаргу прэзідэнт Швейцарыі, якая прымае саміт міру, заявіла, што Пуцін можа прыехаць і ўдзельнічаць у наступным магчымым саміце міру ў гэтай краіне, нягледзячы на ордар на арышт расійскага прэзідэнта, выдадзены міжнародным крымінальным судом. Непрымальнымі і абуральнымі назваў нядаўнее выказванне Александра Лукашэнкі міністр замежных справаў Ізраілю. Паводле Ізраіля Каца яны гучаць як відавочныя антысеміцкія каментары.
Так ізраільскі дыпламат адрэагаваў на словы Лукашэнкі падчас нарады апошняга з кіраўніцтвам Саўміну. Каментуючы актуальныя карупцыйныя справы супраць чыноўнікаў, Лукашенко заявіў, што больш за палову фігурантаў гэтых справаў габрэі. Маўляў, яны займаюць у Беларусі прывілеяванае становішча, крадуць і не думаюць пра сваю будучыню. З нагоды выказвання Лукашэнкі старшыня бюро Міністэрства справаў Еўразіі Юваль Фукс падаў скаргу амбасадару Беларусі ў Ізраілі. Польскія памежнікі ў пункце пропуску Кузніца выявілі 4 чалавек, якія спрабавалі нелегальна трапіць у Польшчу з Беларусі. Мігранты закапаліся ў керамзіт у паўвагоне грузавога цягніка. Затрыманыя грамадзяне Алжыру, у аднаго з іх дзейная 10гадовая забарона на ўезд у Еўразвяз за хатні крадзеж з ужываннем гвалту і пагрозаў. У сваю чаргу польская даследчая кампанія «Іпсос» правяла сацыялагічнае пытанне сярод жыхароў Польшчы на тэму нелегальнай міграцыі. Амаль 70% рэспандэнтаў выказалася за тое, каб не ўпускаць нелегальных мігрантаў у Польшчу і вяртаць на беларускі бок тых, каму ўдалося прарвацца. Амаль 50% падтрымалі ініцыятыву польскага ўраду аб стварэнні буфернай зоны на мяжы з Беларуссю. Цягам апошніх некалькі дзён польскія памежнікі зафіксавалі 430 спробаў нелегальнага перасячэння мяжы з боку Беларусі. З боку мігрантаў у польскіх службовых асобаў зноў ляцелі камені. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў, што праграма Poland Business Harbor, адкрытая дзеля прыцягнення IT-спецыялістаў з Беларусі і Расіі, спрыяла стварэнню ў краіне шпіёнскіх сетак. Тым самым Туск абвінаваціў папярэдні ўрад у памылковай міграцыйнай палітыцы. Яны, папярэдні ўрад, увозілі сотні тысяч мігрантаў з Азіі і Афрыкі, адначасова зарабляючы на візах, а таксама расійскіх і беларускіх айцішнікаў, дапамагаючы стварыць замежную агентуру. Яны хочуць прыкрыць гэта расісцкай прапагандай. Яны разлічваюць на кароткую памяць і моц свайго крыку. Словы прэм'ера шырока адгукнуліся сярод польскіх палітыкаў, у тым ліку ягоных палітычных апанентаў. Былы міністр абароны Марыюш Блашчык абвінаваціў Туска ў страце кантролю над усходняй і заходняй межамі. За час дзеяння адмысловай праграмы Poland Business Harbor у Польшчу рэлакаваліся 13,5 тысяч замежных айцішнікаў, пераважна разам з сем'ямі. Сярод іх грамадзяне Беларусі, Расіі, Украіны, Малдовы і Арменіі. Пры гэтым агульная колькасць такіх візаў склала каля 100 тысячаў. Сёлета ў студзені праграму прыпынілі. Менскія міліцыянты пахваліліся новым аўтазакам. Газета «На страже» распавяла, што створаны ён на аснове індывідуальнага праекту на базе аўтобуса «ПАС» і змяшчае 9 паўнавартасных асобных камераў часовага ўтрымання. Аўтазак у публікацыі называюць прадметам асаблівага гонару сталічнай міліцыі. Выглядае, што новых аўтазакаў сілавікоў пакуль няшмат. У артыкуле тлумачыцца, што агулам у спецпадраздзялення канваявання сталічнага ГУС ёсць больш за 20 службовых аўтамабіляў, а аўтазакі на базе ПАС складаюць толькі частку з іх. Урад абяцае павысіць заробкі і пенсіі. Пра гэта паведаміла ў эфіры тэлеканалу «Беларусь-1» новая міністарка працы і сацыяльнай абароны Наталля Паўлючэнка. Са словаў чыноўніцы, у другім паўгоддзі плануюць павысіць базавую стаўку. Наколькі, пакуль невядома. Папярэдняе павелічэнне на 15 рублёў адбылося 1 студзеня. Цяпер базавая стаўка, да якой прывязаныя заробкі бюджэтнікаў, складае 250 рублёў. Буслы – адвечныя спадарожнікі чалавека, і часам яны выказваюць асаблівую камунікабельнасць. Гэтак у Касцюковічах буслы просяць рыбакоў падзяліцца уловам. Асабліва ж смелы заляцеў проста ў хату, дзе, відаць, паспрабаваў уключыць свой любімы тэлеканал. Без каментара. І на гэтым у мяне ўсё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Сустрэнемся заўтра.